тыя людзі, якія не хочуць, каб адбылося свята, каб мы все разам, і тыя, якія жывуць, і тыя, якія ў форме, і без формы, адсвяткавалі дзень, юбілейны дзень вялікага нашага паэта. Яны просто хочуць, каб некалі на гэтай зямлі нарадзіўся і памёр апошні паэт. Про это я хочу якраз прачытаць зараз верш, які так і называецца «Апошні паэт». Ён нарадзіўся на белы свет под конец стагоддзя і тысячагоддзя, і ягоны хросны выкінуў партбілет у навакольнае асяроддзе. На хрэсціны пасцялілі белы абрус, а пасярэдзіне чырвоная стужка, і ён закрычаў «Жыве, Беларусь!», калі яго маці, накарміўшы, загушкала. Быў ягонай чытанкай Масей Сяднёў, плюс эсэмэскі і абрэвіатуры, і не ў школу пайшоў ён у 7 гадоў, а на свой першы мітынг супраць дыктатуры. Ні школа, ні вуліца яго не разбэсцілі, ён у сэрцы спяліў да Зянона павагу, і ў 17 гадоў ён 7 сутак адбыў на Крэсціна, а ў 18 быў выпраўлены на грант у Прагу. Не паспеў ён стаць ні п'янтосам, ні валацугам, ні сексотам, як бацька, ні бамжом, як старэйшы брат. І калі прагрымеў ягоны цягнік над Бугам, ён нават не азірнуўся назад. Яму плакалі ўслед герасцейскія вербы, белая вежа нема глядзела ўслед, а ён смяяўся ў будучыню, дзе ніхто не ведаў, што ён апошні беларускі паэт. Дык вось мы сабраліся тут для таго, каб ніколі такога не сталася, каб на гэтай зямлі ніколі не нарадзіўся, не памёр апошні беларускі паэт, каб геніуш, якая сказала словы, якія ўзвысілі Беларусь, была тут з намі заўсёды, і заўсёды мы святкавалі гэтае свята. Дзякуй, жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Гэтага альманаху